Беларуская мова як носьбіт культуры ў самых розных фарматах. Тэма інтэрактыўнага мерапрыемства ў марах, у песнях, у снах, якое адбылося ў Брэсцкім абласным краязнаўчым музеі. Удзельнікі свята, прысвечанага міжнароднаму дню роднай мовы, атрымалі веды і праявілі іх на практыцы. Некласічная чытка вядомых літаратурных твораў і нязвыклая пастаянным наведвальнікам музейная экскурсія. У марах, у песнях, у снах яскравы спосаб ажыццяўлення беларускага слова. Яно варта пяшчотнага дотыку і беражлівых адносінаў. Наша ж літаратурная мова, у яе аснове пакладзены дыялекты. Таму задача была і такая задумка паказаць, што мова – гэта дваістая істота. Тая мова, на которой размаўляюць, і тая, якую пішуць, могуць быць розныя мовы. Менавіта гэты пасыл стаў нагодай запрашэння на музейную імпрэзу сапраўдных носьбітаў дыялектнай культуры з Жабінкаўскага раёна. На свяце сваё майстэрства дэманстравалі артысты узорнага фальклорнага калектыву «Дараносіца» Хмелевскага сельскага дому культуры. Маленькія і ўжо дарослыя артысты не толькі гаворылі з наведвальнікамі музея на звыклым для Хмелева дыялекце. Яны праводзілі майстар-класы па мясцовых танцах, каб можна было глыбей адчуць сапраўдны народны каларыт. Пакуль жыве мова, то і ми живемо. Тому що якби наш діалект, як він буде знищений, і хто його буде возрождати? А так, я кажу, дітки, передасте своїм дітям, своїм внукам, і будемо жити, і будуть пам'ятати, що був такий наш жабінковський діалект, хмелевський. Каб аднавіць свае літаратурныя ўвасабленні наконт вядомых твораў беларускіх пісьменнікаў, удзельнікі мерапрыемства наведалі выставу «Віктарыну». Яе сутнасць была ў наступным. Патрэбна было адгадаць назву аповесці ці рамана, адлюстраваную ў тэматычных прадметах. Але найбольшае захапленне святам адбылося падчас складання вершаў на беларускай мове ў розных стылях.